Я приветствую каждого, кто сегодня вечером с нами. Здравствуйте. Всем тоже говорю добрый вечер и приветствую тебя. Добрый вечер, Вань. Ну что может быть прекраснее, чем летним, еще не поздним вечером делать специальный выпуск программы. Специальный, потому что посвящен он юбилею. Юбилею человека, которого, если не весь город знает, которого невозможно не заметить. Вот, то как минимум, которого невозможно не заметить и не услышать. Потому что когда где-то случайно встречаешься, пересекаешься, это всегда просто эмоция, феерия, радость, праздник. И вот по своему характеру, по своему типажу, мне кажется, человек себя когда-то, очень давно, идеально нашел в профессии, идеально нашел в жизни. Я думаю, что да, и мне кажется, что у нас сегодня будет возможность в этом убедиться. Сегодня очередная программа из цикла «Вечерних Витебсков», которые посвящены столетию нашего театра. И именно сегодня мы очень рады в гостях в студии принимать Раису Степановну Грибович. Вот прям произнесла фамилию и уверена, что каждый сказал: «О, ура, ура, сейчас послушаем, посмотрим, чего Раиса Степановна нам расскажет сегодня». Правда, очень-очень яркая актриса нашего Национального академического драматического театра имени Якуба Коласа. И я очень настоятельно предлагаю скорее закончить эти представления и перейти непосредственно к виновнице нашего сегодняшнего торжества. И мы обязательно спросим, почему свой юбилей она отмечает в год юбилея театра. Точно. Смотрим афишу, но затем уже будем представлять гостей. Выставка художника Валерия Счастного проходит в художественном музее. Живопись, графика и акварель мастера раскрывают выразительную энергию цвета, геометрию образов и глубокую связь с национальными традициями. Произведения Счастного находятся в крупнейших музеях Беларуси и зарубежных коллекциях. Музей гісторыі Віцебскага народнага мастацкага вучылішча прапануе ўбачыць творчасць вядомага віцебскага мастака Аляксандра Салаўёва, аднаго са знакавых мастакоў беларускага выяўленчага мастацтва, сцэнографа, жывапісца. В культурно-историческом комплексе «Золотое кольцо Витебска Двина» проходит выставка фотохудожника из Москвы Андрея Белова. Проект получил название «Сторона моя зеленоокая». Приглашает на экскурсию Витебский областной музей Героя Советского Союза Миная Филипповича Шмырева. В постоянной экспозиции учреждения эксклюзивные печатные издания, образцы вооружения времен Великой Отечественной войны, личные документы главного организатора партизанского движения на Витебщине. Выставка вышитых картин и интерьерного текстиля в Музее истории частного коллекционирования. Ее автор Галина Хиневич отмечает юбилей. Экспозиция объединяет авторские работы, реконструкции рушников и скатертей начала 20 века, а также произведения, созданные по мотивам старинных образцов из фондов музея. На Белабародава 5 працуе выстава сучаснага беспрадметнага мастацтва, унікальны выставачны праект, які не мае аналагаў на Беларусі. І ў гэтым годзе прысвечаны стагоддзю з дня нараджэння знакавага віцебскага мастака Аляксандра Салаўёва. У экспазіцыі прадстаўлена творчасць 22 мастакоў, дэманструюцца розныя віды выяўленчага мастацтва: жывапіс, графіка, скульптура, арт-аб'екты, тэкстыль, калаж. Сольный концерт Надежды Царук Витебской областной филармонии. Артистка, лауреат президентского фонда, магистр педагогических наук в области музыки. Ее знают по детским программам и новогодним телепроектам. Ведущий мастер сцены, актриса Национального академического драматического театра имени Якуба Коласа Раиса Грибович у нас сегодня в гостях. Здравствуйте. Добрый вечер. Добрый вечер. И с удовольствием представляю Юрия Ивановского, литературного редактора нашего театра. Здравствуйте, Юра. Добрый вечер. Здравствуйте. Добрый вечер. Ну, во-первых, спасибо большое вам, Раиса Степановна, что вы к нам пришли. Большое спасибо Юре за то, что он все-таки сумел организовать эту встречу. Эта встреча должна была состояться уже долгое какое-то время, но вот все-таки хорошо, что она сложилась. Тем более, что год юбилейный, юбилей можно отмечать, Раиса Степановна... Каждый год, и каждый день. А можно и каждый год, я думаю. Можно и каждый год. Раиса Степановна, скажите, ну вот правда, актриса вы очень заметная, очень заметная. Если вы есть в спектакле, невозможно вас не отметить. Вы когда захотели стать актрисой? Ну, пришло же когда-то в вашем возрасте, в вашем детстве, не знаю, в каком-то возрасте вашем. Вы хотели быть яркой актрисой? Вот такой Снос башки. От цікавы які момант. Ну, па-першае, дзякуй за такія прыемныя словы, столькі ўсяго добрага вы тут пра мяне нагаварылі. Думаю, трэба неяк яшчэ адпавядаць гэтым словам вашым. Ну, знаеце, неяк мы ўсе ў дзяцінстве, тыя, хто звязаў сваё жыццё з тэатрам, ну, высвятляецца, што кожная з нас неяк станавіліся на табурэтачку ці залазілі на стол і там свае канцэрты давалі. Але на той момант, ведаеце, што у мяне нават, як кажуць, ну, былі свае складанасці з гэтым, што прыходзілі госці ў хату, а гэтая малая недзе ёй трэба было ж намалявацца, ёй трэба было канцэрты нейкія даваць і гэтак далей, разумееце, залезці ці на табурэтку, ці на стол, ці з-пад стала вылезці і нешта адчыбучыць. І, канешне, даставалася мне за гэта. Нават нейкі, ведаеце, яшчэ і рыфмавала ж добра. Вот я хачу нават нагадаць такі невялічкі мяне нават вершык ёсць. Яшчэ з дзяцінства умела я нешта рыфмаваць, мяне за тую рыфму вяроўкай біла маці. Таму што я бегала па вуліцы, і маці кажа: «Што ж ты бегаеш, доченька, як чушка?» Я кажу: «А ты як лягушка». Ах, і лягушка, хто навучыў? І я памятаю, што тады праз калена і вяроўкай, а я думаю: «Боже мой, за што ж мяне наказваць? Я нічога дрэннага не зрабіла. Это ж, ну, гульня такая слоў. Мне ж і што такое?» І я подумала: я, калі ў мяне будуць дзеці, я ніколі не буду так іх, як кажуць, ну, біць там ці гэтак далей. Ну і правда не адбывалася. Я стрымала сваё слово. Слушайте, ну удивительно, что на самом деле в таких строгих рамках воспитывались, но при этом, ну, как будто бы и не скажешь этого про вас. Не, так не тое, што ў строгіх, это просто момант такі быў. І маці, ведаеце, таксама напрацаваўшыся і подумала, хто это я так навучыў і все такое. А я тады пакрыўдзілася, таму што, ведаеце, калі мы так думаем нешта там на дзяцей, там нешта скажам дрэннае, ўсё, яны ўсё ж запамінаюць. І потым яно адкладаецца ў сэрцы і гэтак далей. Вось. Ну, справа ў тым, што нейкія пародыі заўсёды я рабіла. І калі з'явіўся першы ты грамафон тады ці што так, ну, за ручку круцілі, хто тады? Патэфон бацька купіў, і тады песні спяваліся там, типа: «Удивительный вопрос, а почему я водовоз? Потому что без воды и не туды, и не сюды». І я гэта все паўтарала і думаю: «Як цікава». І там і Шульженко, і хто там яшчэ гучалі з гэтых пласцінак. І мне было цікава. Я нешта так капіравала, што стану я артысткай ці буду артысткай. Толькі гэта неяк прыязджаў, я ж нарадзілася ў Казахстане, і там было складана, ну, рабілі калі на нейкія дакументы фатаграфавалі, і тады здымачак зрабілі, і мне нейкі такі маленька адзіны там здымачак, калі я маленькая, недзе туды кашулі новым глазам недзе так. І тады фатограф сказаў: «Гэта будзе артысткай». І вот так неяк прарочыцкае такое слово. Слушайте, ну, наканаванае. Темперамент все-таки, похоже, он был вот с детства. То есть то, о чем Ну, я спрашиваю, то есть было, было. вы вот так, вы другой быть не можете. А вот скажите, вот опять же, я повторяю, вы правда очень яркая актриса, вам очень много предлагают ролей, вот сейчас Юра тоже нам поможет, если я не права, меня поправит, ролей, где нужна вот эта такая яркость, или комедийных, или вот таких острохарактерных таких актрис. А хотелось ли вам, я не знаю, вот кого-нибудь такого невероятно спокойную какую-то роль сыграть, какую-то глубочайшую, философскую, не знаю, там трудно мне сейчас вот так Ну, предложить. я скажу, што усялякія ролі ёсць і траплялись не толькі вот так, як вы думаеце, што толькі тэмперамент і все такое. Мне кажется, вы Былі і любой такія, былі лірычныя. І калі яшчэ была маладая актрыса, то нейкія сацыяльныя гераіні былі. Напрыклад, Лайма, якая цікавая роля у Тут я про гэта «Клеменсе». падумаў. Вось, ну, там яшчэ шмат такіх вот цікавых роляў. Канешне, некалі марылася мне сыграць Гамлета. І я так нават уже прымярала на сябе. Ну, ведаеце, некалі Чурыкова, яна не Чурыкова, хто там, здаецца, Чурыкова так іграла Гамлета. Мне здаецца, не, я Чурикова можа играла Жанну Дарк. Жанну Дарк, а чамусьці мне здавалася і Гамлет. Ну, Не? я не Можа, я што знаю. Можа, это так урывак Юрий які Геннадьевич, быў. может, знает. Вось, і чамусьці так хацелася, тому што там маналогі гэтыя такія сур'ёзныя. І потым быў момант, калі я сама сабе прыдумала, што я хачу сыграць Моцарт і Сальеры. І ўсё, і мне тры асобы павінны былі быць. Это муза, Моцарт і Сальеры. Вы. І было, да, все распрацавана, і все. Потым частку маёй задумкі Алеся рэалізавала ў Піцеры, калі Это там ваша дочь. Так, старэйшая дачка моя. Вось. Ну, шмат было задумак, але, ведаеце, ну, жыццё, і калі ты планы, кажу, хочаш насмяшыць Бога, гэты раскажы яму свае планы пра жыццё. Раскажаш, і нешта яно робіцца, невядома, куды яно каціцца, як яно все перастройваецца в этом жыцці. Таму і мне апошнім часам цяжка нешта, як кажуць, планаваць. Думаю, трэба адчуць это жыццё, і як яно пойдзе, так і будзе добра. Ну, шмат цікавых роляў, і калі я так азіраюся, што ўжо 44 гады, 45 год пайшоў, таксама хутка будзе юбілейны, што я працую ў тэатры. І думаю, господи, можа, дважды ветэран працы, ці што, ўжо можна даваць медаль. Юрий, скажите нам, пожалуйста, если говорить о ролях Раисы Степановны, ну, я не знаю, можно что-то выделить, можно список этот, я не знаю, перечислить. Я бы потерялась, но вы уже отвечаете. Ну, конечно, вялікі спіс роляў. Вось, там можна і, так сказать, падзяліць і выдзеліць, скажем, ролі востракамедыйныя. Вось. Потым ролі, конечно, ну, тут это пераклікаецца, ролі народнага плану. Это пачынаючы яшчэ там ад Давыдзіхі ў «Вясёлым дзяньку», там і Куліны у «Залётах». Дарэчы, вядомы тэатральны крытык, кандыдат мастацтвазнаўства Тамара Гаробчанка сказала, што вот гэта выкананне, правёўшы спектакль, нагадвае ёй выдатную актрысу Веру Пола, народную артыстку, актрысу Купалаўскага тэатра, якая была ў На той час нават не ведала, у прабач, хто Паўлінцы, гэта у такая. Паўлінцы, да, Да яна сораму играла. свайго. Вось, по-моему, здаецца, Агату Паўлінцы она играла. Вось. Вот эта роли народного плана, их дастаткова много. Ну, можна нават сказаць, што вельмі блізкая да такога амплуа, не вельмі люблю гэта слово «амплуа», але блізка такога народнага плану, актрыса народнага плану. Да? Вот такая у нас была вот і Макарова, і Канапелька, вось, менавіта такога накірунку. Вось. Ну і, конечно, ёсць ролі, можа быць, трагікамедыйныя. Вот, это найбольш цікава, самые. Да, это вот якраз, я лічу, такая роль, як маці Димона у спектаклі «Ліфт», роля, за якую Раиса Павловна атрымала дыплом за лепшую жаночую ролю на міжнародным фестывалі камернага тэатра ў Маскве, які вот тады праходзіў, ну, даволі блізка пасля выхаду гэтага спектакля. Это, конечно, роль такая трагікамедыйная, калі гераіня асэнсоўвае у пагоні, так сказать, за кавалерамі, за За мужчынамі, сваім асабістым Да, за сваім шчасцем, асабістым жаночым. Да, яна упусціла сына, які стаў злачынцам. Вот. Это, конечно, такая, і калі яна асэнсоўвае, гэта вельмі такі момант спектакля. Вось, это вельмі такі драматычны, тут Конечно, дасягае даже Монолог такой цяжкі монолог трагический. вельмі. Ну і потым для мяне вельмі потым, конечно, Генэндаў, вось, Тайбэла і яе дэман. Тут уже падыходзім да таго, што яшчэ цэлая вераніца роляў, это у класіцы, рускай замежнай класіцы была цэлая шара роляў, і там, допустим, Шаблова, вось, у «Познім каханні» Астроўскага. Ну, тут это нельга назваць, что это камедыйная роля, чыста не. Вот. Вот. Ну і, конечно, для мяне было поўнай нечаканасцю у свой час гэта «Дом» Бернарда Альбы. Вось, дарэчы, на прэм'ерным спектакле там две актрысы играли гэтую ролю: Зіна Михайловна Гурбо і Раиса Ивановна Грабович. Абсолютно розныя манеры выканання, это их А вот абсолютно подождите, розныя Юра, спектакли. Давайте, у нас есть несколько фрагментов, несколько отрывков, в том числе есть и фрагмент из спектакля «Дом Бернарды Альбы». Но сначала я хочу, чтобы мы посмотрели кусочек «Лифт», спектакля так? «Лифт», О, давайте, потому что вы давайте. говорили об этом особенно. Это роль, одна из наград ваших именно за эту роль. И роль интересна и критике, как я понимаю, и вам, Раиса Степановна. Так, да? так. Давайте посмотрим. Я ж не з любым так, Колечка. Я ж толькі з любым, Коляша. Я и не думаю. А, Коленька, Коля, ты знаешь, я же просто, это я по характеру такая, как бы себе веселуха такая, эх, так это все. А нутро ў мяне, Коля, знаешь, якое верное. Ага. Колька, так я ж, ну ты ж, ну чаму ж ты не ясі, а? Ну ты ж кушай, кушай, Коляшечка. Да сыты я уже. Ось, Коля, тады знаешь что, Коль, ты мне пачакай, я зараз, я это как по-людску, я подушку зараз, это все. Колечка, ты пачакай, я, знаешь что, я вот такую подушку постелю, все такое, ага, добра. Ой, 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 а, что ж это, скуль это все? Откуда же это столько? Откуда? Ах ты, боже мой. Димочка, сынок, а что ж ты, а где ж ты? Что ж ты зрабіў? Что ж ты, сыночка, что ж ты? Колечка, а ты куды? Пора мне, Света. Куды, куды ты, Колечка, куды? Коляша. Ты прости меня, Света. Але не могу я так. Я что? Мяне ўсё всур'ёз, доўгаіграючы я. Калі хочаш, я па натуры романтик. Романтик. А чым же, Колечка, я твою тут романтику сапсавала? А? Ты, ну, при чем ты тут, Света? Сам виноватый. Роковая помылка. Да я помылка. Я, Коля, помылка. Ты старость. Ага. А я комсор покакал. Понимаешь? Комсор. Коля! Эх ты, Коля, Коля. Эх ты. Такое ощущение, что Раиса Степановна сыграла сейчас еще раз. Ой. Пока, да? Вам Не, близок просто, этот спектакль? Просто разумееце, справа тым, што і Сівіцкі Владимир Афанасьевич, ён, яго, на жаль, не маю, но і з вами працаваў. Да, это і человек, гэта было которого так наша студия кранальна. Вот калі можна, я раскажу эпізод, што, ну, трэба было прывыкаць адзін да аднаго, а ён всё мяне сароміўся неяк так, і всё нешта так баяўся падысці. Я кажу: Владимир Афанасьевич, пойдзем там на дыванчыку паляжым, можа, это у акцёрскім фае, каб вы да мяне прывыклі. Ну что ж вы так боитесь? Ну это не про Владимира Афанасьевича, нет. Ой, ён такі, знаете, сціплы, такі тонкі, і, ну, немагчыма, ніякай фальшы там не можа быць, таму што чалавек такі, ну, як кажуць, натуральны, і ты адчуваеш яго такую тонкую душу, і вот я нават усхвалявалася, таму што нахлынулі гэтыя перажыванні, і, ну, дзіўна, што і ён такі быў кранальны, і, ну, лёгка было з ім, лёгка было, імправізацыю можна было ўключаць, і ён адклікаўся. Так што, ну, для мяне гэта дарагі такі спектакль, і шмат эмоцый вызваў зараз. Я нават расхвалявалася. Дзякую, Юрась, што знайшоў А щас гэты этого кадр. спектакля нет ведь в Нема, нема, репертуаре. нема, конечно. Да у мяне нават і запісу нема. Для мяне гэта падарунак. Дзякую вам. Пожалуйста. Падарунак. Просто глядя вот правда на это и на вас, вот одновременно можно было вот так, я пыталась головой даже вертеть, чтобы посмотреть и фрагмент, и вас увидеть. Ведь вы говорите о Владимире Афанасьевиче, какой он естественный, Так, какой он и вот чулый, такой тонкий открытый. человек, Но такой ведь и интеллигентный. А вот вас здесь слушая, вот вы Как же... будто бы не я, да? Нет, как будто бы вы, но совсем другая, не та, которую привыкли видеть Грибович, не ту, которую приглашают озвучить не знаю, рекламы, потому что это будет вот так вот феерично, это будет І вот з кавалямі, і з эмоционально. ганчарамі. Мне ж шмат чаго было на гэтых славянскім базары і да базараў, як кажуць, і на розных пляцоўках, і ў Маскве, і ў Кіеве некалі, і ў Піцеры. І от калі з'явіліся кавалі, дык у мяне асобная частка жыцця, кажу, раней ні за мной, ні перада мной нікога не было, а зараз у мяне кавалі. И вот, глядя на это, ты прям видишь Тавас и понимаешь, вот как будто бежала и в стекло бум, и вот, оказывается, она вот она, вот это она, вот такая она. Розная. А вот, да, а вы какая вообще? Думаю, што розная. І, канешне, ведаеце, што як бы шмат нейкіх імправізацый у жыцці ў мяне раней нараджалася, і вершаў, нейкіх баек і гэтак далей. І гэта, ну, як бы арганічна, яно нараджалася само па сабе. Ты не так не прыдурваўся, ты не прыкідваўся, просто абставіны, людзі, з якімі ты сустракаўся, і яно так атрымлівалася. Вось. А як кажуць, от там якраз пра мяне, што як бы з віду такая гром баба, а ўсярэдзіне добрая, пушистая і кранальная. Так что вось так. Юра, а скажите, как вам кажется, как литературному редактору, как вообще критику театральному, Раисе Степановне везло с ролями? Ну, розныя былі этапы. Так. Да, былі этапы, так сказаць, калі вельмі была актыўнасць. Но я лічу, што рэжысёрам трэба больш усё ж такі звяртаць увагу на індывідуальнасць такую, ну, незвычайную, ну, напэўна, такой актрысы няма больш у коласаўскім тэатры. Вось, не толькі ў і давяраць розныя, прычым, ролі. Потому что для мяне, допустим, калі я паглядзеў Сардомера да Альбы, но абсалютна для мяне нечакана раскрылася талент вот, Раісы Грыбович. Вось, это, ну, наогул гэта і не камедыйная роля, это абсалютна такая вострахарактарная, драматычная роля. Вось, і як яна, я неяк пісаў артыкул, я напісаў, што гэта Мефістофель у спадніцы. Вось. Вот, напэўна, вот до гэтага вот такое вызначэнне. Прям Мефистофель в том понимании, в таком вот прям настоящем. Я бы у спадніцы, да. Вот Ну, это понятно, вот такая роля. Вось, конечно, беспэўна, цудоўна умее карыстацца і гратэскам. Вось, і быў такі не той, што тэатразнаўства, а хутчэй тэарэтык тэатра Ершов, які пісаў пра тое, што спалучэнне, вось, цэніць наогул у тэатру, спектаклі і ў акцёра спалучэнне гэта праўдзівасці і выразнасці малюнка сцэнічнага і праўдзівасць жыццёвасць, праўдзівасць жыццёвага існавання, вось, акцёра. Вот, напэўна, тут ёсць такое спалучэнне. Вот. І яркасць, і разам з тым жыццёвасць, такая жыццёвая падрабяз, жыццёвая пераканальнасць. Вот. Раиса Степановна, а для вас эта роль? Ой. Ух ты, для мяне гэта такі падарунак лёсу і выпрабаванне. Гэта ж здарылася, разумееце, калі мы ў Маскву ездзілі з гэтым спектаклем «Ліфт», і там былі ну, рэжысёры такія ой, господи, Іордан Славейкаў і Димитр, забыла, як яго Димитров. Димитров. Вось, яны з Балгарыі. Яны паказвалі свой спектакль тады, «Павук» называўся. І, разумееце, мы прыехалі, ну, як кажуць, з пылу жару, і адразу, ну, была магчымасць паглядзець гэты спектакль, так камерны і гэтак далей. Ну, столькі ўражанняў, я там просто ізвялася, таму што там без слёз немагчыма было гэта глядзець. Там такая п'еса жорсткая, яна, там, разумееце, брат і сястра, яны блізняты, і ў адной ваннай, як кажуць, ну, зусім такія два чалавекі, і трэба вырашаць, хто, ну, будзе сваё жыццё аддаваць, каб жыў другі. І там адносіны і жанчыны, і мужчыны, і нейкія, ну, такое перапляценне ўсяго. Я думаю, боже мой, я глядзела, ці змагла б я такое сыграць. Думаю, боже, як это складана. І ты распрануты перад гледачом у поўным сэнсе это слова. Физически. І думаю, боже мой, як это немагчыма. Вот так перад носам, разумееце, што. І неяк так уразіла, думаю, боже, як же это так, ну, адпавядаць, хоць сабе, хоць неяк, ну, хоць трошку да гэтага ўзроўня неяк так дацягнуцца. І пасля таго, як мы уже ігралі гэты свой спектакль, там шмат містычных было момантаў. Вось, і апошняя сустрэча з Семісынавым Алегам, гэта мой былы муж, і ён быў і бацюшкай, і акцёрам, і працаваў у МХАЦе там у Дароніны і гэтак далей, здымаўся шмат у кіно. Ну, карацей кажучы, таксама там цэлая такая шмат эмоцый, скажем так. Вось. І потым падышлі гэтыя хлопцы да мяне і кажуць: «О, мы хацелі б на цябе, Раіса, паставіць спектакль Бернарда Альба». Я ледзьве там у обморок не упала, разумееце, ну, думаю: «Боже, як это?» Я марыла некалі, я пачытала, яшчэ маладая дзяўчына, яшчэ ў тэатры не працавала, гэтую п'есу Гарсія Лорка. І думаю: «Боже, якія персонажы, як это так можна было напісаць, як это сыграць магчыма?» І думаю, хоць бы якую ралюшечку там, якую бабульку там сыграць эту там ці што там. Дарэчы, цудоўна іграла Петрачкова Валянціна Тимофеевна, заслужаная артыстка, іграла маці Бернарды, звар'яцелую, і гэта, ну, просто было вельмі, вельмі так кранальна. І яны раптам, я думаю: «Ой, ды дзе ж ці атрымаецца, хто іх пакліча», знаете, як это бы. А яны перапісваліся там з нашымі літаратурнай часткай і гэтак далей, і там таксама шмат было нейкіх такіх цікавых момантаў, бо хлопцы потым расказалі, што калі першы быў ну, склад роляў, мяне там наогул не было, потым недзе я там за гробам іду, некая не Бернарда Альба. Ну, цікавыя былі такія нейкія там свае, відаць, моманты. Вось. Але потым неяк яны дамагліся, тады у нас Анісенка працаваў, і ён даў дабро, як кажуць. Я кажу: «Возьмите візітоўку, таму што, — кажу, — гэта наш галоўны рэжысёр, ён вырашае, і калі ён прыдумае вас запрасіць, ну, то можа атрымаецца». Але неяк так слаба мне верылася. І потым яны калі пачалі працаваць, ну вот у Зінаіды Михайловны там якраз нейкі юбілей быў, і там у нас ну, две актрысы. Я уже хотела: «Дайце хаця б я там кого-небудзь буду граць, і няхай сабе все, каб толькі быць заняты ў гэтым». Яны: «Не, мы бачылі Грыбовіча, нам трэба Грыбовіч». Але праца была складаная, таму што і ішлі рэпетыцыі казкі раніцай, вечарам нейкі спектакль, а мы павінны ўціснуцца паміж гэтым усім. У нас не было часу асабліва такога, ну, асобнага. Але яны так цікава працавалі, там: «Рая, давай шизофреничку, Рая, давай такого монстра, Рая, давай вот это». Господи, А вам боже мой. сразу было понятно, что именно от вас хотят? Потому что это болгары. Конечно. Они мыслят Не-не-не, по-другому. Шизофреничка в нашем Не. понимании и их — это Не-не-не, разные, ну, нормально. могут быть образы. Не? Усё было зразумела, усё было зразумела, і справа ў тым, што, разумееце, яны так патрабавалі, і гэта так на пачатку было задумана такім авангардным такім спектаклем, і столькі было імправізацыі у мяне, і так прыходзілася, знаете, складана было. А я думаю: «Як жа ж гэта, што ж гэта такое зрабіць?» Ну, у кожным з нас хапае чорнага і белага, мы ж не такія пушыстенькія ўсе, знаете, усяго хапае свайго. Але я вырашыла, што я усялякае мировое зло, як кажуць, да, усё тут чарнату і гэты фашызм, усё тут сябе гэта вот туды, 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 вот я вот павінна гэта ўзяць і вот такую вот манстрылу паказаць, як кажуць, разумееце? Вельмі было складана, як мяне круціла, і як дачка малодшая казала: «Мама, ла-ла-ла, там то ты такая сякая». Я кажу: «Ну, это роля моя», а трэба ж было вучыць, а трэба ж было тэксты, а трэба ж было ўваходзіць у эту ролю. І я нават ужо гаварыла некалі, можа, і табе, Юра, казала про тое, што ну, як высвабадзіцца пасля? Это ж складана. І як я там дзяўчатых, як кажуць, і за шыю кручу, як я з імі там, ох, расправляюся. Але, ну, апраўданне таго, што чаму я на гэта маці, яна вымушана была быць такой. Памёр мужик, а столькі девак, а адной толькі дасталося, ну, наследство тое, кажуць, і спадчына там ад бацькі, а астатнія кроў з малаком, хочацца шчасця, хочацца кахання, ўсяго астатняга. Там мужчыны прыгожыя ходзяць за вокнамі, за сценамі, а яны за кратамі, а яны як у, ну, як недзе сапраўды Держат оборону. Да, так, сядзяць, як кажуць, маць іх нікуды не выпускае, трымае так у кулаках. Слушайте, вы сейчас прям рассказываете. Рассказывайте, я уже там. І разумееце, і вот потым я скажу, што як я придумала, як ад гэтага аслабаніцца, тому што одна жанчына паглядзела, кажа: «Боже мой, Раиса Степановна, гэта не вы, это наогул не зразумела хто. Вы ж цяпер можете адчыняць любыя дзверы нагамі». Як уже, знаете, як дагэтуль я не рабіла гэта, зараз пачну, то ж скажуць, нешта з галавой сапраўды там дрэнна у чалавека. Ну, гэта была моцная школа. Я вам хочу сказаць, што, можа, некалі хопіць у мяне сілы, жадання і тыя запісы, якія ёсць, там могуць быць такія цікавыя. Ну, гэта трансфармацыя, работа кипела там такая, мама дорогая, это найбольш энергіі, сіл і душэўных асабліва, і духовных, і маральных, і усялякіх, і фізічных гэтая роля мне хапнула тады. Вось. Ну і хочу сказаць, что вот я придумала, что я гэтых всех пасялю сябе монстраў гэтых все, а потым, як, знаете, як вот здзіраюць там эту вапну некую там ці што са сцен, і такой вот шкурачка, я гэта все паздзіраю, сваё зачаплю усялякае там, што чаго хапае, Чё не надо. і выкіну потым. Атрымлівалася. Получилось. Ну, тому что так звар'яцець же ж можна. Такое погружение, и вот мы как будто бы А я ж як быццам бы в ролю гэту стала. Вот, и как будто бы мы сейчас побывали за кулисами театра на каких-то читках, я не знаю, на каких-то обсуждениях. Давайте скорее посмотрим Ну, фрагмент из этого спектакля. Толькі гэта першы запіс, відаць, так. Як у цябе хапіла розуму напудрыцца? Як ты магла памыць твар у дзень смерці бацькі? Ён не бацька мне, мой бацька даўно памёр, няўжо вы забыліся? Гэты чалавек, твой айчым, ён зрабіў табе куды больш, чым родны бацька. Дзякуючы яму ты цяпер станеш сапраўднай багацейкай. Гэта мы яшчэ паглядзім. Это мы яшчэ паглядзім. Для прыліку вяла б сябе больш прыстойна, хоць з павагі да яго. Мама, дазвольце мне выйсці. Выйсці? Спярша сатры пудру. Бач, якая ціхоня. Вся цётка подалася. Цяпер ідзі. А што здарылася? Нічога не здарылася. Ну, калі размова ідзе пра падзел, то грошы да грошы, ты у нас сама багатая, можаш забраць сабе ўсё. Прыкусі язык, Магдаліна. Не спадзявайцеся, што ўдасца вам вызваліцца ад маёй волі. Пакуль мяне не вынесуць нагамі ўперад з гэтага дома. Раиса Степановна, а для вас каждая роль – это вот такое погружение, прям вот такое, из которого потом выныривать надо? Ну, як бы, ну, скажем, ну, такі, Скажем, мне, да. такі мне арганізм. Але мне хацелася б яшчэ сказаць пра гэты спектакль, што там кожная з актрыс, яны ў сваёй ролі, як кажуць, ну, Зрабілі такую, ну, вялікую працу, і яны такія все былі прыгожыя, таленавітыя. Некаторыя супраціўляліся, хацелі быць такімі гладкімі, прыгожымі, а трэба было і вар'ятку сыграць, а трэба было і яшчэ жорсткасць нейкую праявіць, і все. І аказалася, што все таленавітыя, вось я гляджу з задавальненнем, таму што у многіх актрыс гэта у гэтай працы самая лепшая роля за ўсё жыццё, я б сказала нават. Так што Извините тогда за вопрос. Так. А у вас? Ну, у мяне і потым яшчэ былі, але Яшчэ я былі. так думаю, што такога кшталту больш не было. Каб вось настолькі усяго такога трэба было у сабе накапіць і зрабіць. Слушайте, да у вас даже голос там складана. другой. Ну, Мяняецца, просто. таму што там метал у голасе потым з'яўляецца. Тут не самыя, ну, можа, такія жорсткія сцэны, там яшчэ Нам хватило, больш жорсткія спасибо. былі. Ох, там былі Спасибо. такія. О! Скажите, а вам жаль тех спектаклей, которые уже ушли? Ой, вельмі шкада. Ну, вось гэты спектакль наогул павінны былі весці ў Балгарыю на фестываль, і все было там падрыхтавана хлопцамі. Нам толькі адзінае трэба было, здаецца, транспарт знайсці, можа, сутачныя якія там акцёрам даць. І шкада, што не атрымалася, таму што я гляджу, як толькі мы куды выязджаем, то нешта няма прарокаў у сваёй айчызне, як там кажуць, так, а приз. там адразу неяк так ацэнка ідзе высокая, і вызначаюць і акцёраў, і працу, і гэтак Я далей. хочу сказать вот про спектакль «Дети версты». Вот зноў жа роля Кабеты. Выконваюць две актрысы, вот Светлана Жуковская, Раиса Грибович. Вось зноў жа на фестывалі ў Новашахцінску, да, быў атрыманы дыплом Раісы за лепшае выкананне жаночай ролі. Это міжнародны фестываль усё ж таки. Статус міжнароднага фестываля. Вот это таксама спектакль даволі, так сказать, яркая работа. Маці, але маці, якая ўвасабляе сабой радзіму, бацькаўшчыну, Беларусь. Вось, то есть это такі сімвалістычны вобраз маці. Ну, я думаю, што цудоўная работа таксама была. Раиса Это Степановна, спектакль рэпертуар. Гэта рэпертуар ён. Ну, ён ідзе, ну, на жаль, рэдка. Не так часто, Гэта но складана, калі рэдка, таму што вы ж не будзеце, як і Бернарду тую даводзілася іграць праз паўгода, таму што две актрысы, а адзін раз праз год. А тут яшчэ хачу пазначыць пра той спектакль, што нават давялося некалі сыграць маці Бернарды, тую ролю, што выконвала Петрачкова. Ну, конечно, я тады спалохалася, я не ведаю, што тады атрымалася, чаму там яна хварэла или што. І раптам, значыць, я кажу: «Зінаіда Михайловна, сыграйце вы маю маці». Яна: «Не, я не хочу, я хочу играть Бернарду, ўсё». Я кажу: «Ну, гэта было б лагічней, но не, ўсё». І ведаю, нешта кудысьці все паз'язджалі, я нешта знайшла таксама некае зялёнае платье, нейкую шапку, вяночак і ракушку взяла, каб слухаць мора, каб нейкі зонтик, сваё вар'яцтва шукала ад сябе. Нельга было паўтараць тое, што выстраивалі на актрысу, геніальную актрысу, народную, я лічу, актрысу. На жаль, што гэтыя званні прыходзяць і не прыходзяць у час, але яна вот сапраўдная актрыса, якая павінна была мець званне народнай артысткі. Я калі прыйшла ў тэатр, она играла некая аленькая кветачка, да, играла там бабу Ягу ці што там. І я думаю: «Ой, народная артыстка якая, все». А ў яе, здаецца, можа, і званне ці было тады заслужанае, не ведаю. Здаецца, было, да. За вечар яны атрымалі, так? Ну, у да, пазней, Москве. Да, ўсё-таки Вось. вечар. Ну і, разумееце, да, гэтыя вот, як ты кажаш, «Дзеці і вёрсты», цікава было, і я шмат песень там сваіх прапанавала, і рэжысёр нават Інес Амамі, яна з Масквы, яна вучылася ў Константина Райкіна, гэта была дыпломная праца яе. Яна толькі потым сказала: «Што это вы там памянялі нешта мелодыю ў песні?» Я кажу: «Гэта я дазволіла Светлане маю песню памяняць, як ёй захацелася, а на самой справе гэта і мелодыя моя, і словы мае, і гэтак далей». Да, яна нават не ведала гэтага. Кажа, я тады напішу ў дыпломе. Кажу, вы пазначце, што гэта аўтарская праца Раісы Грыбович і гэтак Слушайте, а далей. после того, как режиссеры сдали спектакль, уехали, ну или они с этого момента спектакль принадлежит актерам, получается, в плане того, что с ним дальше будет происходить, как он будет жить, как он будет трансформироваться, придет к тому, что его спишут или оставят, это уже зависит от тех, кто в нем задействован, Ну, правильно? не думаю, што то ад акцёраў. Справа тым, што тады Жыгур быў у нас рэжысёрам, і ён і мастаком быў, і ён як бы разам вучыўся з Амамі на адным курсе, здаецца. І ён мастаком быў гэтага спектакля. І ён за гэтым наглядаў, скажем так, вось бачыце. А потым ну, ён і зараз працуецца гэты спектакль, але, на жаль, рэдка, таму што то Светлана іграе, то я іграю, і мы сапраўды розныя, розны падыход у нас там да Ну, гэтай это ролі. невероятно интересно. Это то, ради чего ты ходишь в театр. Да. Потому что ты видишь этот текст, то есть ты можешь даже прочесть пьесу и потом прийти и не узнать вообще этот спектакль, хотя ты знаешь все слова, которые там должен говорить человек. И опять же, посмотреть с одной актрисой и с другой актрисой и увидеть совершенно разные исполнения. Это удивительное волшебство театра. А скажите, Раиса Степановна, вот вам, ну, я не знаю, есть ли для вас, нет, я и так спрошу прямо, какую роль сыграть сложнее? Трагическую, вот такую глубокую, которую ты проживаешь, потом из себя выбросить не можешь, или вот эту залихватскую, в которой ты тоже живешь, но живешь совсем другую жизнь? Ну, ведаеце, падыход да кожнай ролі нейкі асобны, і свае складанасці кожная роля мае. Канешне, як бы лягчэй, калі гэта ну, некая лёгкасць, весялосць, нейкая такая светлы персанаж, светлая жанчына, якая там спявае, якая там усіх, як кажуць, запальвае сваім ну, тым жыццёвым нейкім Запаливать энергіяй, энергией тоже, простите меня, непросто. Ну, не, ну, Не складана, просто. складана. Непросто. Вось. Так што я ўсе ролі люблю і вельмі ўдзячна ўсім рэжысёрам, таму што, разумееце, некалі ўсё хацелася, ну, так, як ты бачыш, рабіць, а потым навучылася слухаць рэжысёраў, таму што, ну, яны галоўныя, хто нас вядзе па ролі, і яны нас Вы зависите лепяць. от этого. Вы, Конечно, вам конечно, деваться-то некуда. Я хочу немножко несколько слов, чтобы Юра сказал о спектакле. Еще один фрагмент у нас есть из спектакля «Смешные люди». Что это за спектакль? Вот именно с точки зрения такой вот профессионально описывательной. А у Раисы Степановны мы потом спросим, что он там изнутри чувствует. Ну, гэты спектакль «Смешныя людзі» паставіў Юры Пахомаў. На яго Наш рахунку, сокурсник, да, на яго дарэчы. рахунку вельмі много пастановак, пачынаючы з «Утаймання наравістай», вось, і заканчваючы апошнімі яго работамі. Вось, тут роля, канешне, вельмі яркая і выйгрышная. Это для любой актрысы гэта роля, ну, скажем так, на ўзроўні вот «Вайна Ранеўскай». Вось. Гэта, да, тут это такая, ну, тут як у Чэхава, ну, гэта чэхаўскі вадэвіль. Чэхаўскі вадэвіль «Юбілей». Вось, з'яўляецца абсалютна бессцярэбоннай жанчынай і патрабуе нечага свайго, да? Вось, зусім у іншае месца з'яўляецца, якое для гэтага ніяк не прызначана. І ўсё, так сказаць, ідзе кувырком. То есть там ужо пачынаецца вось гэтая сітуацыя, ўсё кувырком, а яна яшчэ паглыбляе закон свайго характару, закон сваёй вот этой яркой такой натуры, як яна ні з чым не лічыцца, ні з кім. І вось гэта такая бесцырымонная такая жанчына, ну, мы такіх людзей же ведаем. Ну, безусловно. Вот. Так, І ў сучаснасці ёсць такія жанчыны. Ну, гэта таксама цікавы характар і вельмі цікавы яркі камедыйны вобраз. Давайте посмотрим фрагмент. Я не магу з вамі размаўляць. Даруйце, але ў мяне ад вас закружылася галава. А! Вы нам перашкаджаеце, разумееце? Вы нам перашкаджаеце, самі час губляеце. А! Божа мой, от пробка! Не быць мне Шыпучыным, А! Кузьма Мікалаевіч, я прашу, растлумачце вы спадарыні Мірчуткінай. Дык што вам трэба? Я жанчына слабая, безабаронная. На першы погляд, можа, я і моцная. А вось калі разабраць, дык ва мне ж ні адной жылачкі няма здаровай. І ледзьве ж на нагах стаю. Ой, і это самое, апетыту пазбавілася. Каву сёння піла. Без усялякага задавальнення. Я ў вас яшчэ раз пытаюся, што вам трэба? Бацюхна, загадайце выдаць мне хаця б 15 рублёў. 15. А астатняе можна і праз месяц. Але вам, здаецца, ясна было сказана. Тут банк. Так. А калі трэба, дык я ж магу і медыцынскае пасведчанне прадставіць. Паслухайце, Прашу, прашу. у вас галава на плячах ці што? Міленькі, дык я ж па законе прашу, мне чужога не трэба. О, прашу, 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 прашу. Я вас, мадам, пытаюся. У вас галава на плячах ці што? Ну, чорт мяне раздзяры зусім, мне няма, калі з вамі размаўляць, я заняты. Прашу. А як жа грошы? Ну, дайце мне, дайце мне. Не, у вас на плячах не галава, а вот што. Што? Ну, нічога, нічога. Сваёй жонцы пастукай. Мая губернская сакратарка. Са мной не асабліва. Бачыш? Адсюль. Ну-ну-ну, не вельмі, не вельмі. Калі ты зараз жа адсюль не выйдзеш, я за дворнікам пашлю. Пашла прэч! Што? Ну-ну-ну, не спужаліся! Бачылі вы такіх? А? Скважина! Ха-ха-ха! За дворнікам пашлю! За ўсё сваё жыццё не бачыў больш агідных, аж у галаву. На! Ну, не колькі табе валер'янаў хваціць, колькі? 15! Я табе яшчэ раз скажу, ты кікімара старая. Калі ты зараз жа адсюль не сыдзеш, я цябе парашок сатру. У мяне такі характар, што я сябе калеку на ўсё жыццё зраблю. Я злачынства магу зрабіць. Сабака брэша, а пан едзе. Испужаліся. Бачылі вы такіх? На, выпій, на, выпій кашу. Бачыць я не магу, Андрэй Андрэевіч. Мне блага, Андрэй Андрэевіч, я не магу. Андрэй Андрэевіч. Понапускали баб полный банк. Не магу, не магу дакладна пісаць. На, кажу, выпій. А, я ж сваё, я па законе прашу. Мне чужога не трэба. А, сраматні. Ну, про эту роль, Раиса Степановна. Я вот смотрела и думала, хочу задать банальный вопрос, нельзя его задавать, нельзя. Ну, потому что, глупый он. Но мне все равно интересно, извините. Вот есть ли любимая для вас роль? Ой, Ну, яны все любимые, разумееце. І вот дзякуючы вам я зараз такія эмоцыі, ну, як кажуць, перажываю і думаю: боже мой, унікальная актрыса, сапраўды. І такія ролі, што сапраўды Вот я тоже трэба смотрю, мець такие званне ўжо разные. Даўно было б уже у нашым узросце і народнай артысткі. Але ж, ну, ёсць нейкія такі, вот мне цікава, што калі мы павезлі гэта на фестываль, мы былі толькі гасцямі на этом фестывале, ну, Мелехова. На І Радзімічах. Міжнародныя журы, яны здзівіліся, што ім ужо сярэдняе пакаленне такія таленавітыя, як это званне у вас няма? Кажу: ну, нешта шкадуюць нам іх даваць. Паехалі во Владикавказ, там у кожнай грымёрцы заслужаныя народныя, заслужаныя маладыя артысткі, яны ўжо такія, знаеце, заслужаныя. Боже мой, это што ж трэба такое сыграць было там у дзяцінстве ці што, каб ужо гэтым, да. Вот мне думается, канешне, ну, як не сорамна і не шкада за тое, што столькі я ўжо працую ў гэтым тэатры. І, канешне, хочацца спадзявацца, што нешта яшчэ адбудзецца цікавае, нейкая такая нечаканая роля, можа, гратэсковая, можа, якая тонкая, невядома што. Ну, вот гэтыя наши ролі, яны ж як дзеці, яны ж прырастаюць. Так если вы каждую вот так вот Ну вот так, трэба то так это же- тратиться, а это вы як же яшчэ? Сколько вы, значит, получается, родили ролей? Ой, Сколько раз шмат, вы шмат. родились вот из себя вот это вот? А, кстати, никто, Юр, не считал? Ну, нешта Ну, пад у нас 100 ўжо, пад сотню будзе ёсць там. пасутатвы, да. Вот. Справа тым, што нават Роску іграла, значыць, «Под солнцем», Маслюк пісаў, Маслюк ставіў, таксама Маслюк — гэта Отдельный асобная частка рэжысёр, жыцця, і Лайму іграла ў «Клеменсе», таксама ўдзячна яму, што там столькі эмоцый. Так ведаеце, пайшла в некую такую высокую інстанцыю, там падатковую ці што, яны: «А, гэта вы Роска!» Думаю, я ў шараварах нейкіх сініх, нейкая цётка такая, глянь, пазналі. Я думаю, яны там на мяне будуць это. А Так вот што скажите, так Раиса цікава. Степановна, вот понятно, что какие-то отметки твоей работы, творчества твоего, безусловно, важны. Важны, Безусловно. конечно. Это, да, и Не это будем тоже лукавить, это отдельный важно. Разговор. Но есть еще и вот эта часть, про которую я говорила в начале. В вас есть. Вас не запомнить, не заметить как актрису невозможно. Кто увидел вас один раз, я уверена, что даже вот если вдруг оказались такие люди, которые сейчас вот фрагменты эти увидели впервые, ну вот вдруг вот такие среди наших зрителей есть, я уверена, что вот они посмотрели сейчас, подумали: о, у нас такие спектакли есть, так это ж надо пойти в театр посмотреть на эту Грибович, так что ж она ж там Я делает? Хочу сказаць, што сапраўды ёсць артысты, іх не так много на сённяшні дзень. Вось калі глядач ідзе на гэтага акцёра. Вот, скажем, у нас ідуць на Цверку. У нас ідуць на Раісу Грыбович. Гэта тыя артысты, на якіх ідуць. Вот менавіта не на канкрэтную назву, канкрэтна рэжысёра, а менавіта на акцёра. Вось Раіса Степановна адносіцца да такіх Вы артыстаў. знаете это, вы чувствуете Я это? Ведаю, таму што ў мяне ёсць званне народна любимая актрыса. Народна любимая — гэта самае высокае званне, таго што ацэнка гледача. І я нават хочу сказаць, што ну, гэта падтрымлівае нас, гэта нас так неяк так, ну, дае нам сілы, таму што было, што неяк як пераходзіла праз этой самой, ну, дорогу, и некая дзяўчына: «Я люблю вас, я люблю вас как женщину, я люблю вас как актрису». Я кажу: боже мой, я не меняла ориентацию. И так далее. Но приятно. Но Но прыемна, і прыемна тое, што сапраўды, ну, такіх акцёраў у нас шмат таленавітых і шмат тых, хто, як ты кажуць, на каго ідуць, і гэта так прыемна. Некалі вот мы калі ездзілі ў Ярослав, тады яшчэ быў дырэктар, яго ўжо няма, сказаў, што гэта бренд вашага тэатра. А у той час брендаў было шмат, а я сама по сабе такая бренд. Ну, Раиса Степановна, время убегает. Шкада. А разговор, он, правда, нескончаемый, может Толькі быть. маленькую частачку захапілі, а жыццё ж такое. Ой, дзякую вам. Пускай бренд ваш личный живет и Остается. Процветает. Пускай с вами будут всегда те актеры, те партнеры по сцене, по жизни, с которыми вам комфортно, с которыми вам приятно. И пускай у вас всегда будут силы, вот не иссякают они на то, чтобы дарить нам эту радость соприкосновения с волшебством театра. Спасибо вам Дзякую большое. Богу, прыходзьце, калі ласка, усіх чакаем у тэатры Якуба Коласа. Спасибо вам, Юр, спасибо большое. Ну а вы приходите к нам, потому что с нетерпением будем ждать и новости, и новые роли, и новые награды, и новые поводы для встреч. Но все те истории, о которых мы говорили, они происходили в Витебске, поэтому и песня, которая завершит нашу программу, так и называется «На ладонях витебских улиц». Исполнит ее Виктория Лобковская. На сегодня это все. Всем нескучного вечера и скоро увидимся. Пока. На ладонях витебских улиц, где о счастье мечты родились, улыбаясь, влюбляясь, целуясь, мы хотели прожить эту жизнь. Пусть же небо не смотрит, нахмурясь, пусть сбывается все до конца. На ладонях витебских улиц, где останутся наши сердца. На ладонях витебских улиц, где останутся наши сердца. Не прощаюсь с тобой, не прощаюсь, даже в самых далеких краях. И на крыльях любви возвращаюсь на седых белорусских ветрах. Никогда, никогда не прощаюсь, даже в самой далекой дали. И на крыльях любви возвращаюсь, возвращаюсь на крыльях любви. Может, где-то теплей и богаче, может быть, да не в этом печаль. Просто жить не смогу я иначе, тех богатств мне ни капли не жаль. Я в заморских жилках не красуясь, переулочка вспомню житье. На ладонях витебских улиц, где останется сердце мое. На ладонях витебских улиц, где останется сердце мое. Не прощаюсь с тобой, не прощаюсь, даже в самых далеких краях. И на крыльях любви возвращаюсь на седых белорусских ветрах. Никогда, никогда не прощаюсь, даже в самой далекой дали. И на крыльях любви возвращаюсь, возвращаюсь на крыльях любви. Пам-парам-пам-пам-парам-пам-пам, пам-парам-пам-пам-парам-парам, пам-парам-пам-пам-парам-парам-пам, пам-парам-пам-пам-парам-парам. Никогда, никогда не прощаюсь, даже в самой далекой дали. И на крыльях любви возвращаюсь, возвращаюсь на крыльях любви, возвращаюсь на крыльях любви.